Пімен Панченка. Вірш «Бульба». Читає вучень 7 А класу середньої школи номер 14 города Витебска Павловський Кирил. Так, ісці на захад, гэтак перці, за эпоху можна толькі раз. Есці захацелася до смерти, ну а повар з кухнею заграз. Подцягнулі рамяні з тугою, леглі адпачыць пад сіняй хвояй на сухой аборчане шашы. Рай для ног, цыгарка для душы. Спрэчка пачалася нечакана, што смачней з усіх вядомых страў. Харч і лобі, першым крыкнуў Вана. Я б 7 місак зараз увабраў. Плоў, сказаў Ахмед, калісьці дома, і падсмокаў смачна языком. А Гурген ускочыў. Вы знаёмы з гірванскім сочным шашлыком. Я тут узгарэўся не на жарты. Вашых страў я ганіць не хачу. І яны што-кольвек, пэўна, варты. Як хвалілі знаўцы іх, я чуў. Сорам пра найлепшае не ведаць. Рынуўся я ў наступ на байцоў. Калі смачна хочаце паснедаць, закажыце бульбы з селядцом. Печаная бульба – гэта казка. Паскрабеш ножом, і калі ласка. Жоўтая скарынка, як пірог. Будзеш уплятаць яе за 3. Трапіш да кабеціны рахманай. Паспытаеш, друг мой дарагі, дранікі са свежаю смятанай, бабку, клёцкі, нават пірагі. З нашай бульбы 1000, не меней, смажаць і гатуюць з розных страў. Я ўсхапіўся з месца і з натхненнем песню пра бульбу праспяваў. Бачу, прыняла моя прамова. Зараз крыкнуць: дзе яна? Гарні! Добра, што пад'ехаў ротны повар на рудым запараным кані.